Спачатку Кацярыну Андрэеву разам з аператаркай Дар'яй Чульцовай асудзілі на 2 гады калоніі за нібыта арганізацыю дзеянняў, што парушаюць грамадскі парадак. Абедзвюх прызналі палітзняволенымі. Але пасля заканчэння тэрміну на волю выйшла толькі Чульцова. Андрэева атрымала новае абвінавачанне ў здрадзе дзяржаве. Працэс прайшоў у закрытым рэжыме. У выніку ёй прызначылі яшчэ 8 гадоў і 3 месяцы калоніі ўзмоцненага рэжыму. Яе муж, журналіст Ігор Ільяш, заставаўся ў Беларусі, каб падтрымліваць жонку. Але ў 2024 годзе затрымалі і яго. Цяпер ён таксама за кратамі. Гэты сюжэт лёг у аснову мастацкай стужкі «Пад шэрым небам», якую зняла рэжысёрка Мара Тамковіч. Стужку паказалі на шэрагу сусветных фестываляў. А гісторыя сям'і Кацярыны і Ігара стала сімвалам таго, як у Беларусі караюць за журналістыку. Вельмі цяжка. Ну і Кацярына Андрэева, як і абяцалася, знаходзіцца ў нашай студыі Белсат і ў жывым эфіры разам з вами. Прывітанне, Кацярына. Прывітанне, Алесь. Так, не будзем тут ужо лішніх эмоцый, уже яны былі, калі мы сустрэліся сёння. Запытаюся толькі ў цябе, што яшчэ не пытаўся, як ты пачуваешся, у якім ты стане, бо другі дзень у цябе на свабодзе. Ведаеш, у першы дзень падавалася, што шмат энергіі, шмат усяго цікавага навокал і былі сілы, а сёння я трошкі сябе адчуваю больш стомленай. Але ўсё ж я дала рады прыйсці на гэты эфір. Па-першае, каб яшчэ раз скарыстаць магчымасць выказаць сваю шчырую падзяку амерыканскай дэлегацыі і спецпасланніку Колу, ягонай камандзе, усім, хто спрычыніўся да вызвалення людзей і гэтым, і мінулыя разы. І таксама, каб у чарговы раз нагадаць пра майго мужа, журналіста Ігора Ільяша, які цяпер знаходзіцца у зняволенні. Для мяне кожная магчымасць вельмі цэнная. Таму я пераадолела трошкі сябе, свой фізічны стан і прыйшла да цябе. І таксама, каб пабачыць сваіх калег, выказаць ім падзяку. Мяне тут вельмі добра і цёпла сустрэлі. Перадаць таксама вітанне нашым гледачам, сказаць ім, што ў мяне ўсё добра, могуць паглядзець на мяне вось пасля 5 гадоў зняволення. Таму перадаю ім шчырыя вітанні і абдымкі ўсім па той бок экрану. Ох, Катя, то не будзем, бо ўжо шмат хто з палітвязняў, хто выходзіў, апёкся на тым, што даваў ацэнкі бягучай сітуацыі, нейкай палітычнай ці неважна якой. Раскажы нам, мне цікава, вот раскажы, як ты это 5 год знаходзілася ў калоніі і цяпер вот вызвалялася, так? Што там адбываецца в плане, колькі там палітычных жанчын? І вось цяпер за што жанчыны в асноўным трапляюць? Ну, таму што 2021 это зразумела, так, это пратэсная вот эта актыўнасць. А цяпер якая сітуацыя? Але, ведаеш, у розныя часы гэта была розная колькасць. Але вось недзе з 23-го года яна трывае ўстойліва на ўзроўні больш за 100 чалавек. Цяпер я пабачыла нядаўнія лічбы, літаральна вось некалькі гадзін да эфіру, што засталося агулам трошкі менш за 900 палітвязняў, 800 з нечым. Паводле маіх звестак, на момант, калі вызвалялі вось гэтую партыю, да вызвалення гэтай партыі, больш за 100 жанчын, каля 100, скажем так, каб не перабольшваць, жанчын знаходзіліся менавіта ў жаночай калоніі нумар 4, і варта не забываць, што яшчэ некалькі сотняў дакладна, калі лічыць па ўсёй краіне, знаходзяцца ў следчых ізалятарах і яшчэ не былі асуджаныя. Сярод іх ёсць жанчыны, якія пачуваюць сябе не вельмі добра праз узрост, у якіх ёсць праблемы са здароўем, ёсць жанчыны 70+. Калі я паглядзела спісы тых, хто быў вызвалены і каму дазволілі застацца ў Беларусі, я вельмі ўсцешылася, што там былі пенсіянеркі. Гэта жанчыны, якія селі за тое, што даслалі, ведаеце, 20 рублёў палітычным зняволеным, гэта умоўна кажучы, на падтрымку, або збіралі нейкія салодкія перадачы, так, нейкую дапамогу. Гэта рэальныя тэрміны, па 3, па 4 гады яны атрымлівалі. І яны там былі ўвесь гэты час. Гэта вельмі важна, каб былі вось менавіта такія больш скажем так, жанчыны, якія патрабуюць і медычнага дагляду, і больш увагі, знаходзяцца ў такім не вельмі добрым стане. Хацелася б, каб была на гэта звернутая ўвага пры складанні спісаў.
Ну, мы ведаем, праваабаронцы увесь час апдейты робяць гэтых гуманітарных спісаў. Так, тут з боку супольнасці праваабарончай тут шмат актыўнасці. Для мяне быў вялікі гонар, калі я мела магчымасць паразмаўляць асабіста са спадаром Коулам і нагадаць яму пра гэтых жанчын. Бо ён запытаў менавіта пра колькасць жанчын у калоніі, і для мяне было вельмі важна сказаць пра іх і нагадаць яшчэ раз, што яны ўсе чакаюць на вызваленне. Яны чакаюць волі. І чакаюць волі дома, у Беларусі, ці вот з выдварэннем за мяжой. Як гэта адбывалася ў тваім выпадку? Ці ў цябе быў выбар? І як агулам асуджаныя ставіцца да вось этого выбара? Ці заставацца ў Беларусі, ці выязджаць? Я скажу нейкае вельмі агульнае меркаванне, каб не называць прозвішчы і канкрэтныя нейкія кейсы. Але калі я размаўляла на гэтыя тэмы з людзьмі, кожная гісторыя індывідуальная. Хтосьці пра стан здароўя свой альбо пра стан здароўя сваёй сям'і не бачыў іншай магчымасці, як застацца ў Беларусі. Для кагосьці, наадварот, адзінае выйсце, каб працягваць прафесійную дзейнасць, напрыклад, гэта быць выдвараным і з'ехаць з Беларусі у любую іншую краіну. Таму ўсё індывідуальна. Што датычыць мяне, ніякага выбару, натуральна, не было. І гэта мае, з аднаго боку, выдварэнне з Беларусі мае станоўчыя пункты, станоўчыя такія моманты. Гэта тое, што я магу працягваць займацца журналістыкай, калі я аднаўлюся, калі я дачакаюся Ігара, калі я буду сябе добра пачуваць і буду проста здольная працаваць. У Беларусі я была б натуральна пазбаўленая гэтай магчымасці, але ёсць і мінусы. Гэта тое, што ўся мая сям'я застаецца ў Беларусі, і мы падзеленыя мяжой, і мой Ігар застаецца там. Калі б я мела магчымасць ездзіць на яго на спатканні, вазіць яму перадачы, як ён рабіў усе гэтыя гады, ягоны клопат, ягоныя турботы пра мяне, усе гэтыя бытавыя рэчы, без якіх немагчыма сабе ўявіць існаванне, больш-менш падобнае да нармальнага ў калоніі, ён узяў на сябе. І калі б я магла хоць часткова яму аддзячыць за гэта, натуральна, я выбрала быць побач з ім. Ну, это глупае пытанне, магчыма, на дадзены момант, якім чынам ты бачыш магчымасць вызвалення Ігара, ці это будзе ў межах этой амерыканскай здзелкі, так, як ты агулам ставішся да вот этой здзелкі, што яна, магчыма, толькі цяпер, што, магчыма, за кратамі многія палітвязні чакалі раней, што пачнуцца вызваленні. Асабіста я чакала натуральна і ў верасні, бо мы бачылі гэтае вызваленне на ўласныя вочы, цешыліся за калежанак, цешыліся за ўсіх, хто выходзіць. Чакалі мы і ў снежні, што моя сям'я, зрэшты, чакала, што я буду вызваленая раней, але ўсё ж яны змаглі дабіцца гэтага вось цяпер, у сакавіку, і гэта велізарны здабытак і велізарная перамога. Тое, што былі вызваленыя больш за 200 чалавек, 250 чалавек, і частцы з іх дазволілі застацца ў Беларусі, гэта ўжо вялікі крок наперад. Калі гэты кампраміс магчымы дзеля вызвалення людзей, калі людзі будуць вяртацца да сваіх сем'яў, да сваіх родных, канешне, гэты працэс, гэты гуманітарны трэк немагчыма не вітаць. Гэта вялікае шчасце для людзей быць на волі. Я разумею, пра што я кажу. Я веру, так. Я думаю, все вераць нашы цяпер гледачы. Я папрашу калег, можа, паставіць вось так. Мы сёння пабачылі, якраз рыхтаваліся да размовы з табой. Паглядзелі твой стрім з плошчы Перамогі, з плошчы Перамен. Так. У Менску у лістападзе 2020 года. Я памятаю той дзень, я не пайшоў на той стрім. Я баяўся, што не выйду адтуль. Ты пайшла, проста схіляю перад табой галаву, але ты бачыла, ведала, што пасля эта гісторыя як развівалася, што Роман Бадарэнка стаў такім героем, ну, для многіх беларусаў. Але ці гэтая гісторыя і гэты дух яшчэ быў у калоніі, сярод асуджаных, сярод палітвязняў былых, ці ўсё-такі нават у калоніі рэжыму так стрыльна ўсё ўдалося? Ведаеце, зняволенне, яно вельмі моцна змяняе большасць людзей. Калонія вучыць стрыманасці, вучыць сачыць за кожным сваім рухам, словам, крокам, нейкага духу еднасці. Праз некалькі гадоў я думаю, што не было.
Але на пачатку быў гэты, канешне, кураж, быў гэта энергетыка такая 20-го года. Я ўжо слаба памятаю нават акалічнасці ўсе затрымання. Настолькі шмат падзеяў і шмат цяжкіх асабістых стратаў Так. з таго часу было. І вельмі шмат падзеяў. Мне трэба цяпер вельмі пільна ставіцца да інфармацыі, якую я спажываю. І вось такая інфармацыйная гігіена, яна, на мой погляд, неабходная і ключавая для мяне цяпер. Я буду узважана атрымліваць інфармацыю і рабіць уласныя высновы, але на гэта патрэбны час. Нагадаю, што сёння нядзеля, а я вызвалілася толькі ў чацвер. Так, што тады прымушае, ты кажаш, вось няма ўжо такога куража. А што тады вось гэту падтрымлівае веру ў вызваленне людзей, которые там цяпер знаходзяцца? Вось толькі на Амерыку, так, я так разумею? Ці ўсё-такі ёсць нейкая вера, што, можа, і сітуацыя ў краіне неяк памяняецца? Калі з'явіўся амерыканскі трэк, калі амерыканская дэлегацыя на чале са спадаром Коулам пачала рэгулярна наведваць Менск, і мы бачылі, што ў выніку кожнага такога візіту людзі вызваляюцца, і кожны раз колькасць гэтых людзей расце. Натуральна, нават гледзячы гэтыя навіны па дзяржаўных тэлеканалах, надзея ў людзей, яна мацнела. І ў мяне асабіста таксама. Ну вось ёсць сэнс канкрэтны, так, што бок шмат людзей проста жывуць цяпер этой надзеяй. Ведаеш, Алесь, цяпер я жыву адзінай надзеяй, што мне ўдасца дамагчыся вызвалення Ігара. Я разумею, што не магу на гэтыя працэсы ўплываць цалкам, але я магу казаць пра гэта, і я буду рабіць усё, што ад мяне залежыць абсалютна як на публічных пляцоўках, таму сёння такая стомленая і прыйшла, каб яшчэ раз пра гэта сказаць, але і на непублічным трэку, калі змагу. Катя, ну, штосьці, можа, яшчэ ад сябе ты хацела б сказаць нашым гледачам, так? Бо наши гледачы таксама многія ўжо, которые адсидзеўшы, многія, которые з'ехаўшы, так, бо каля да мільёна беларусаў з'ехала з Беларусі, так? Так. Ты дала рада, і для многіх была сімвалам таго, як за праўду, як за слова, так? Я асабіста сябе не лічу сімвалам. Так, але сталася ў любым выпадку, ты ўжо ім ёсць, так? І што цябе трымае пры веры і надзеі? Мяне трымае каханне. Мяне трымае мая сям'я. Мяне трымае ўпэўненасць у тым, што чалавек здольны перанесці амаль усё. Дзякуй, Катя. Дзякуй. Я вельмі ўдзячная за гэты фармат. Мінулым разам, вось я паглядзела, была такая зладжаная прэс-канферэнцыя адмысловая для палітычных вязняў, але мне здаецца, што гэта, магчыма, трошкі няўдалы фармат. Таму што гэтым разам я яго не пабачыла, то я і прыйшла да калег у студыю, лагічна, што на Белсад, каб павітаць вас усіх яшчэ раз, каб проста сказаць шчыры дзякуй за вашу падтрымку і перадаць вітанні усім па той бок экрану, сказаць вялікі дзякуй, што застаецеся з намі, і думайце, калі ласка, пра сваю бяспеку. Перш чым увогуле глядзець, далучацца, каментаваць, падумайце, калі ласка. І ваша бяспека – гэта галоўнае, і ваша свабода, і спакой вашых сем'яў. Будзьце шчаслівыя, беражыце сябе.